Михась Константинович Мицкевич увійшов у наше школьне життя героїчним героєм Михасьових пригод поеми Якуба Колоса. У той час ще не такою багатою була наша дитяча література. І я впевнений, що кожен школьник Білорусі моего поколения прочитал и принял сердцем эту поэму и полюбил этого гаризлівого хлопчука. 27 травня бягучого года на нашей родной земле завершились життєві пригоди молодшего сына Якуба Колоса. Шляху 94 годы. Это великая мужная дорога человека, громадянина, ученого, сына песняра. И я думаю, перед великой памятью Якуба Колоса життя Михася Константиновича – это своеособлівая сповідь и экзамен. Він этот экзамен перед вечністю свого батька витримав вельми і вельми годно. І він сполучив у єдності йти насустрач батьківщині і нас, своїх многих і многих поплечників. Не випало побач з ним пройти і стежками Якуба Колоса. І на нашій славній Ставцовщині літерально в кожному куточку побувати, де пам'ять Якуба Колоса, і на Пуховщині, де так само засталися стежки Якуба Колоса і маленства його синов, і зайти на той грудок Устянський, про який Якуб Колос трагічно, тривожно писав вірші «Раз 5 годов я знов навідав вузькі», і побачити, що на гэтым грудку пасёльні цвітуть дикие гвоздики, якія так любила собирать Марія Дмитровна. І ягонай апошняй прыжыццёвай просьбой была побывать так само на гэтым грудку. Это здійснили яшчэ раз. Побывали там позалетась. Я бачив і чув серцем, з яким хваляванням і, я сказав би, таким сутностным чоловічим наповненням з гэтым грудком развітався Михась Константинович. Ён уже ведаў, што дороги сюды больше не буде. Мы стояли і на вулиці спаленой Березянки насупраць Просвислач, где збираўся пабудаваць свое лецішча Якуб Колос, где згарэлі ў полымі вайны. І людзі гэтай вёсачкі для того скрушнага помніка я бачыў, якую слязу выціраў Михась Константинович со своих вачэй, якая так нечакана на жнівеньскім сонцы тоді выбліснула. Ведаеце, вось сьогодні, мне здаецца, завершилася целая эпоха трох асілкаў сыноў Якуба Колоса, якія побач з ім ужо ў вечнасці. 24 гады Юры, якога ўзносяць пад дражэвам жураўлі у абліччы недавно адкрытага помніка, 74 Якуба Колоса і 94 Михася. Можа быць, за тыя страты, якія перажыў род Колоса, трошачки щодра надбавіла жыццё малодшаму сыну, каб памяць ажила і засталася. Мне выпало багато говорить з Михасем Константиновичем як редактору свой час і натхняць його на ті твори, які сьогодні під його пером оживляють
старонкі незабыўнай памяці. Гэта перш-наперш ліст наўздагон, аповесць пра брата Юру. Ён часта расказваў пра свайго брата, за якога быў на 9 гадоў малодшы. Я адчуваў, наколькі ён пранікся і любіць яго па ўсім сваім жыцці. Ён столькі помніў. І знайшліся тыя творчыя ночы, калі ён сеў над аркушам паперы і напісаў гэтыя радкі. Я гэтак жа яго прасіў напісаць інфармацію. Так ён мог гэта зрабіць, ніхто б не сказаў. Мне таксама гаварыў, што браўся некалькі разоў, але кожны раз штосьці ў душы спыняў. І мне здаецца, што ён напісаў усё-такі гэтыя старонкі. Міхась Константинович і ў навуцы пакінуў многа недавершаных спраў, але ў яго ёсць наступнікі, ёсць тыя маладыя вучоныя, пры дапамозе і пад кіраўніцтвам якога, як кіраўніка, не абаранілі свае дысертацыі, рухаюць, даюць магчымасць яшчэ больш зацвярдзець нашаму беларускаму металу. Але вось той метал у душы, характар Міхася Константиновича, ён усіх нас будзе настройваць на беларускасць. І эпоха, пра якую я ўжо гаварыў, наводдаль будзе нам яшчэ больш выразна бачная, таму што ёсць нашчадкі Якуба Коласа, ёсць тая ж Васіліна, якая з такой пранікнёнасцю і любоўю піша і пра дзеда, і пра свой род. Я думаю, народзяцца і новыя коласазнаўцы, палазнаўцы на нашай зямлі. І мы з гэтымі дарагімі імёнамі будем заўсёды памятаць, што на нашай Беларусі мы не бязродныя. У нас ёсць Колас Купала, у нас ёсць вялікі магутны бор і ёсць падлесак, у нас ёсць будучыня. Светлай памяці, дарагі Міхась Константинович. Я ведаю, як вы любілі жыццё, як вы умелі ў гэтае жыццё несці дабрыню.